услышать ваше мнение по поводу оборудования проезжей части города Давидгородка велодорожками. Одни сплошные эпитеты, восхищение. Замечательно. Толькі словы удзячнасці выслухоўваюць у гэтыя дні супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі. У горадзе абсталявалі 2 віды велосипеднай дорожкі ў мяжы праезнай часткі. Разметку нанеслі не толькі ўздоўж вуліц, але і ў раёне пешаходных пераходаў. Зялёны колер на дарозе інфармуе вадзіцеля ў перасячэнні з велосипедным пераездам, а велосипедыстам і пешаходам указвае аб раздзельных зонах перасячэння праезнай часткі. Новаўвядзенне увасобілі менавіта ў Давыдгарадку не выпадкова. Гэты горад называюць беларускай велосипедной Меккой альбо белорусским Амстердамом за вялікай колькасці велосипедов. Ён тут галоўны сродак перамяшчэння. Новые велодорожки ў межах праезнай часткі размясціліся ўздоўж галоўнай вуліцы горада. Эксперыментальна зрабілі падобную інавацыю і на пераездзе праз мост, дзе ў час пік асабліва много велосипедыстаў. Только еще не каждый знает вот эти зеленые полосы, которые сделаны. И вы, как участник движения, как должны себя вести на дороге? Ну, я так понимаю, что если вот эти зеленые, где разметка это зеленая, это то есть на велосипеде имеем право переезжать по пешеходному переходу. Велосипедисты до подобных перамен аднесліся толькі станоўча. Каментарии аўтамабілістаў самые розныя. Только положительное. Гораздо безопаснее стало движение велосипедистов, также и автомобилистов. Это не повлияло на безопасность? Не повлияло? Нет. То есть не улучшило? Это ухудшило. Здесь мешают, что ли? Велосипедисты мешают, стало меньше мест, где водители могут остановиться. Остановиться то есть стоянки специальные. Не надо до магазина подъезжать до двери, а до крыльца подъезжать до магазина и ставить машину. Падобных новаўвядзенняў у арганізацыю дарожнага руху ў Беларусі пакуль не існуе, але ўжо зусім хутка працяг пілотнага праекту рэалізуюць і ў іншых гарадах. Следующий населенный пункт, ну скажем так, где вот именно так будет применена организация велосипедного движения в рамках мобильной устойчивости, это будет город Брест, улица Янки Купалы, где также велосипедисты поедут по проезжей части, в границах проезжей части, ну, как полноценные участники дорожного движения. 26 дорожна-транспартных здарэнняў з удзелам велосипедыстаў ужо з пачатку гэтага года адбылося ў вобласці. 5 чалавек загінула, 21 атрымаў цялесныя пашкоджанні. Супрацоўнікі ДАІ спадзяюцца, з увасабленнем такіх інавацыйных праектаў у арганізацыю дарожнага руху страшныя лічбы стануць значна меншымі. Марыя Кобец, Людмила Салдзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».